БТ може критикаваць Лукашэнку? Ён цудоўна працуе, няма што крытыкаваць. А я хочу ўключыць панараму і ўбачыць там праўду, а не прапаганду. Там праўда. Ну, гэта неправда. Вы разумееце, што это ідэалагічная барацьба. Вы здрадзілі Некляева? Я супраць рэвалюцыі, я супраць радыкалізму. Гэта карупцыя. Я бачу гэта як карупцыя, я вам шчыра кажу. Ну, ваша думка, маеце права на сваю думку. Калі вы бачыце міністра ўнутраных спраў Шуневіча ў форме НКВД? Мне падабаецца. Вы казалі, што дзень, калі вас прынялі ў Купалаўскі тэатр, быў самым шчаслівым у вашым жыцці. Можаце вы згадаць, як гэта было? Цікавае, такое нечаканае пытанне. А я казаў, правда, так? Што... Так, гэта ваша цытата? Не, ну уже можна казаць, што, пэўна, так і было. Гэта было ў снежні, калі я паказваўся мастацкай радзе Купалаўскага тэатра. І, канешне, я не памятаю, калі б я ў жыцці так хваляваўся, як тады. Бо ў глядзельнай зале была мастацкая рада купалаўцаў там на чале з Мікалаем Мікалаевичем Яроменкай. У зале Стефанія Михайловна Станюта прысутнічала, Кармунін Павел Васильевич. Ну, іншыя акцёры і моладзь. Бо у моладзі заўсёды было цікава, хто ж там паказваецца, хто ж там прэтэндуе на званне купалаўскага актора. І вось гэтыя асобы сядзелі ў глядзельнай зале, а я нешта такое павінен быў паказаць, пераканаўчае. І я чытаў верш Янкі Купалы, што я мужик, усе тут знаюць. Ну, я прыкладаў вельмі такі сэнс, типа таго, што я мужик, усе тут узнаюць. Бо я мужик. Значыць, ну, і Валерыю Миколаевичу Раевскаму падалося, што я змагу працаваць, і вось ён сказаў, што ну, чакай, пакуль што няма стаўкі. Ну, я вельмі хваляваўся, і гэта сапраўды, калі вы раптам мне сказалі, што вы спадабаліся мастацкай радзе, і моладзь на мяне так паглядзела ўжо, і потым падайшоў да мяне і Крыжановскі, Женька, і Гарцуев, Саша, там, паціснулі мне рукі, дескаць, ну, чакаем цябе ўсё. Ну і все, і потым праз 4, з 5 там месяцаў, здаецца, мне сказалі, пераязджай. Ну, я прыехаў у Павловскі тэатр працаваць. Канешне, гэта былі шчаслівыя дні. Канешне, гэта ўжо з цягам часу все, ну, нейкія такое дробязныя цяжкасці, там, не было дзе жыць спачатку, там, ну, все гэта, яно потым забываецца, і застаецца толькі такая светлая памяць пра тых, хто быў вакол мяне, мои настаўнікі, у меня адразу, ну, трапіць у купалаўскую сям'ю, я не ведаю, які зараз стан Купалаўскага тэатра. Я маю на ўвазе унутраны свет, стыль адносін, што гэта сям'я. А тады была сапраўды сям'я, тады кожнаму да кожнага была справа. Там не проста так, і ты, калі атрымоўваў ролю, да цябе падыходзілі старэйшыя і казалі так, слухай, ты там давай нешта такое, і курыравалі, як кажуць цябе, і потым першы твой выхад на сцэну, адразу і ўводы. То есть гэта было вельмі і вельмі цікава. А беларускую мову вы на той момант ужо ведалі, ці вам давялося яе вельмі хутка вывучыць, бо вы ўсё жыццё, на той момант, да, большую частку жыцця пражылі у Расіі, у расійскай частцы Савецкага Саюза, калі так можна сказаць. Калі мы жылі ў Магаданскай вобласці з бацькамі, нам туды з Беларусі прыходзілі 2 такіх карычневых пакеты. Ці бадай, што 1 пакет. І ў ім работніца і сялянка і вожык ляжалі. Бо мае бацькі, ну, заўсёды, мы ж там у Магаданскай вобласці, калі жылі, все, збіраліся вярнуцца на мацярык, на радзіму. Мацярык называлі. Значыць, і вожык, я чытаў заўсёды і работніцу і сялянку. Мама там нейкія раскройкі, там, ну, рэцэпты нейкія такія былі. І гэта было на беларускай мове. І у меня не было. Дарэчы, калі 6гадовыя хлопцы мяне везлі праз Маскву, там у нашых родзічаў останавливаліся, і потым яны узгадывалі, ты по-руску не разумеў. Ну, бадай, што на трасянцы говорыў, але по-руску я слаба разумеў, мне трэба было неяк тлумачыць нешта. Вот. А потым, як это все натуральна атрымалася, я прыехаў
вярнуўся ў Беларусь, калі пасля арміі ўжо, я адразу трапіў у цудоўнае асяроддзе, па-першае, пісьменнікаў. Ну так адбылося. Адразу засябраваўся неяк, так атрымалася з Алесем Сташонкам, гэта мой сябра. Адразу Владимир Орлов, Соколов Войш, памятаеце, такі быў, дзе ён зараз падзеўся. Вось, ну, карацей кажучы, ну што казаць, это... Гэта быў пачатак 90-х, сапраўды час такога адраджэння нацыянальнага. Кажуць, што вы ў той час падтрымлівалі ідэі БНФ, насілі на піджаку бел-чырвоны-белы сцяг? Конечно, это было цудоўна. Я быў нават сакратаром партыйнай арганізацыі тэатра імя Янкі Купалы. У гэтым памяшканні адбылося партыйны сход адбыўся. Пасля таго, як у Курапатах быў першы разгон дэманстрацыі і партыйны сход тэатра імя Янкі Купалы аднагалосна прыняў. Мы не збіраліся, просто так саўпала так, што там вось гэты разгон адбыўся, а тут мы сабраліся на партыйны наш сход. І мы падтрымалі стварэнне мартыралога Беларусі, Беларускага народнага фронту і асудзілі, значит, дзеяння гарадскіх уладаў па разгону там мітынга. І ўсё. Мяне адразу ў ЦК там выклікалі: ты што робіш, што не разумееш? Я кажу: так вось усе камуністы. Не ўсе камуністы, а там хто і сёй, не буду казаць, хто ўжо перабеглі праз дарогу да ЦК, это ж рэзідэнцыя прэзідэнта, гэта быў ЦК партыі камуністычнай. І вось ты глядзі, што ты зрабіў, як это падтрымалі. А цалкам все камуністы тэатра Янкі Купалы падтрымалі. Вось гэты тады быў светлы такі дух, спадзяванне на лепшае. Мы ж не зналі, як яно будзе. Толькі хацелася, каб нацыянальная нейкая такая годнасць прачыналася. Хаця яна была заўсёды ў купалаўскім тэатры. І імкненне да вольных думак, уласцівыя маладосці, уласцівыя увогуле інтэлігенцыі. Все былі светлыя, все былі ўзрушаныя. І тады камуністы мае там кажуць: мы будзем цябе ахоўваць, хадзіць побач, каб там нічого не было. Потым у доме палітпроса, дзе зараз канцэртная зала Мінск, там быў сход, выклікалі мяне таксама на гэты сход как руководителя. І зноў-такі, давайте сёння без прозвішчаў. Яны жывы яшчэ, і дай Бог ім жыць доўга. Гэтыя людзі, прэзідыум, у прэзідыуме тагачаснае кіраўніцтва камуністычнай партыі Беларусі. І вось такая прамова. Апошнім часам на русской мове говорили: последнее время в Беларуси, в Минске усилились преступления, значит, грабежи, насилие. Это говорит о том, в общем, и как-то связывали это с тем, что организовался и Белорусский народный фронт, мартыралог, и увогуле такая демократизация пэўная некая адбываецца. І ў гэтым вінны і часам падтрымліваюць, значит, нейкія такія олухі, якія быццам бы кіруюць. І вось там, значит, тэатр Янкі Купалы таксама, там бегу, як, што, это ж... І я тады іду на сцэну. На сцэну прашу слова і кажу нейкія словы. Ну, я памятаю дакладна, што я казаў. Што я казаў, што не трэба ператвараць гэта ўсё ў 37-й год, а тады ж з'явілася шмат літаратуры. Тады стала яўным, ну, такія рэчы, якія мы не ведалі. Вочы раскрыліся на шмат што. На многія пытанні проста, якія задаваў сабе да гэтага, яны сталі мець адказ. І я, карацей, вельмі рэзка выступіў, калі я шоў па праходзе ўжо пасля выступу, весь калаціўся, мяне там хапалі, значит, і ветэраны, і ўсе, што ты, гнаць его из партии. Кажу, не трэба мяне гнаць, я прайшоў па гэтай зале, ну і разумеючы, што ўсё, што я скончыў сваю кар'еру партійную, вярнуўся ў тэатр, а тут павінна было адбывацца якраз сход, значит, адчётна-выбарны такі. І я адчытаўся, значит, і сказаў, што я выходжу з партыі, таму выбываю. У 94-м годзе за каго вы галасавалі? За Пазняка? У 94-м годзе я галасаваў не за Пазняка, я галасаваў
по-моему, за Кебіча, але і не за Александра Григоровича Лукашенка. Калі вы А даведаліся, Пазняк мяне палохаў, мне ён не падабаўся, адразу не падабаўся, бо я не радыкал па сваёй сутнасці. Я не люблю рэвалюцыі, не люблю. Потым я все-таки быў нацыянальна дасведчаным, но як мне здавалася. Але Пазняк быў для мяне несімпатычны. Я лічу, што лідер павінен быць сімпатычным. І потым у мяне ў сям'і адбылася такая, не конфликт, я не ведаю, як сказаць, амаль што разрыв з бацькам. Мой бацька быў лукашэнкавец. Ён, нарэшце, ён мітынгі збіраў вакол сябе, і ён агітаваў, ніхто яго не прасіў. Ён, я за Лукашэнку, я за Лукашэнку. Я кажу, батя, твоя справа, што ты мяне агітуеш? Кажу, я не ведаю, я не ведаю, что такое коррупция, з якой Александр Григорович бореться. Я не ведаю, что мне робіць. І тады на выборы, як пашоў, я нават дакладна не памятаю гэты момант, але калі, значит, ужо былі звесткі, што перамог Лукашенко, я памятаю шчаслівага бацьку, які казав, ось бачиш, я, як народ разумею все, а ти погляди на себе, що ти будеш. Я кажу, так ні, це ж упершыню. Президент з'явився, так ми ж його потребувати будемо з президента, і підтримувати будемо. Нейк така розмова, ми сиділи з батьком, випивали, я його повіншував, і ми так домовилися, що поглядимо. Я кажу, поглядимо. Що поглядимо? Він каже, да що глядеть, вот так вот буде все. Мой бацька глядзеў на рэчы канкрэтна. І ён аказаўся правы. У 2010 годзе вас прызначылі старшынём Белтэлерадыёкампаніі. Памятаеце гэты час, так? Конечно. Але казалі, што вы меркавалі, што будзеце міністрам культуры, што такія спадзяванні ў вас былі. Праўда гэта? Правда. Крыўдна вам было? Мне прапанавалі быць на гэтай пасадзе, і я нават думаў пра гэта і ствараў нейкі такі план дзеянняў. У меня атрымаўся такі вялізны, дарэчы, акруш, на якім я пункты нейкія прызначыў. Але потым нешта адбылося, і прызначылі цудоўнага чалавека Павла Павловича Латушку, а не мяне. Это быў гэты час. Што, дарэчы, я ўспрыняў не як нейкую абразу, там пасады, там мяне пазбавілі. Не, я сустрэўся з Павлом Павловичем, і мы, дай Бог, часа, там, гадзіны 4, значит, з ім сядзелі, я паказваў, і ён сам папрасіў, ён кажа, вы же разумееце гэтую сферу, я чалавек пакуль што новы, я буду дакладна вывучаць, як там, чым займацца. Але все-таки, чтобы вы рабілі. Я ему рассказывал то, что, як я разумею. І ён, шмат з таго, што я прабіў, я ему прапанаваў, ён не адмаўляўся ад гэтага, і потым у ягоных дзеяннях я убачыў тое, што ён сапраўды прыслухоўваўся нейкі час. І потым, на мой погляд, гэта быў цудоўны міністр культуры Павел Павлович Латушка. На мой погляд, таксама. Кажа, што, дарэчы, ён, можа быць, вернецца. Зараз ходзяць такія чуткі, што, можа быць, Латушку вернуць у Міністэрства культуры. Пажывем, паглядзім. Але я хацела бы ўзгадаць такі момант, як толькі вы прыйшлі на БТ, гэта 10-й год, снежань, вельмі неспакойны час для Беларусі. На БТ выходзіць фільм, па-руску назва «Железом по стеклу». Зачинщики погрома называли себя альтернативными кандидатами. И вечером 19 декабря они показали белорусам эту альтернативу. Альтернатива от оппозиции – это насилие, погромы и кровь. Фільм, дзе не было падпісана ваше прозвішча, але дзе кожны, хто хоць раз чуў вас вельмі пазнавальны голас, пазнаў, што гэты фільм агучылі вы. Які быў механізм, мне цікава, хто вам прапанаваў агучыць гэты фільм? Ці вагаліся вы, варта ці не варта гэтага рабіць? Ці не мучыла вас сумленне? Не. Я яшчэ не быў старшынёй Белтэлерадыёкампаніі. Мне патэлефанавалі з тэлебачання, я ж там часінку беларускую вёў, што патрэбна агучыць фільм. Я запрасіў тэксты, мне прынеслі тэксты.
Я з задавальненнем агучыў гэты фільм. Ніякай ні крыўды, нічога не было. Я бачыў, што адбываецца. Я, магу сказаць слова вораг. Вораг такіх дзеянняў. Я супраць рэвалюцыяў, я супраць радыкалізму у любым выпадку. Што тычыцца гэтага фільма, я лічу яго удалым да гэтага часу. І гэта як барацьба, як сродак барацьбы з апанентамі. Калі апаненты б'юць шкло, мы б'ем апанентаў. Гэта натуральна. Чаму вы не даеце слова апанентам? Апанентам? Гэта стандарт журналістыкі. Я даю слова апанентам, я ворагам слова не даю. Разумееце, для мяне Яны чалавек... былі на той момант кандыдатамі ў прэзідэнты. Хто? Тыя, каго затрымалі. Статкевіч быў кандыдатам прэзідэнты, Някляеў быў кандыдатам у прэзідэнты. А хто ім не даваў слова? Я не ведаю, я ніколі не бачыла, каб яны апроч дэбатаў, даволі умоўных дэбатаў, дзе не ўдзельнічае Александр Лукашенко, мелі магчымасць выказаць, што яны думаюць па тых справах і па тых актуальных праблемах, У якія іх адбываюцца ў шмат краіне. магчымасцяў было. І яны выкарыстоўвалі ўсе магчымасці, апрача белтэлерадыёкампаніі, магчыма. Але гэта нацыянальнае тэлебачанне, за нашы падаткі яно створана. Чаму я, як глядач, не магу ўбачыць там Някляева? За мае падаткі існуе гэта тэлебачанне. Вы можаце ўбачыць там Някляева. Толькі ў негатыўным святле. Чаму? Калі ён нешта заяўляў, вы хочаце запытацца, чаму я менавіта не пускаў. Вы былі старшыня белтэлерадыёкампаніі. Гэта стандарт журналістыкі. Прадоставіць слова абодвум бакам. Калі вы ў фільме прадастаўляеце пазіцыю сілавікоў, калі ласка, прадастаўце пазіцыю Някляева, яго сям'і, яго адвакатаў, таму што Някляеў гэты час знаходзіўся ў СІЗА КДБ. Як варыянт. Чаму гэтага не было? Стандарт, гэта абсалютна зразумела стандарт журналістыкі. Я так не лічу. Я не лічу, што это стандарт журналістыкі, тым больш, што на той час людзі, якія патрабавалі санкцыяў супраць нашай дзяржавы, супраць нашага народа, я не лічыў іх канструктыўнымі, а з радыкаламі павінны быць вельмі жорсткія дзяржаўныя метады. Някляеў ж быў вашым сябрам. Вы ў лазню разам хадзілі? Канешне. Ён для мяне ўнутры, як вялікі беларускі паэт, і застаецца вельмі шаноўнай асобай. Але я ведаю пра Някляева яшчэ яго асаблівасці характара ягонага, з якімі я не згодны і з якімі я сутыкаўся у розных абставінах, з якімі я ніколі не пагаджаўся і не пагаджаюся. І я не думаю, што ён правільна зрабіў, ідучы ў палітыку. Вось і ўсё. Ён не раіўся са мной. Я не патрабую, каб ён раіўся. Хто я такі, каб ён са мной раіўся. Але раптам, перад тым, як мы даволі шчыра размаўлялі пра тое сё і пра палітыку, я ведаў, што яму падабаецца, што не падабаецца. Быў нават час, калі ён прасіў дапамагчы яму легалізавацца неяк пасля таго, што адбывалася там з ім. Я спрабаваў гэта зрабіць. І потым раз. Я не хачу казаць нейкія словы пра тое, што я не ведаю. Я просто не ведаю, навошта. У меня ёсць нейкія такія думкі на гэты конт, але яны не правераныя, таму я казаць не буду. Я хочу вас канкрэтна удакладніць. Як вы гэта ўспрымаеце? Вы здрадзілі Някляеву? Вы казалі калісьці, што здрада сябру гэта самае страшнае. Не, ён мяне ведаў, я не змяняўся. Я які быў, такі застаўся. На ўсебеларускім сходзе вы зрабілі выгляд, што яго не заўважылі. Гэта зафіксавана прэсай. Калі ён прыходзіць на ўсебеларускі сход, і вы робіце выгляд, што яго не існуе, што ён не ваш сябра. Наадварот, мы паздароваліся з ім, парукаліся і пагаварылі. Он мяне запытаўся, а чаму ты ідзеш, а мяне не пускаюць? А мяне толькі што накіравала там, это гарадская, здаецца, была арганізацыя, мы збіраліся, яны мяне накіравалі і далі некаты мандат на гэты сход. Я кажу, Володя, я іду, ты не ідзеш. А каго ты прадстаўляеш? Хто збіраўся, хто вылучыў цябе на гэтае мерапрыемства? Ён не адказаў. А такога, каб я не парукаўся, не было. Вы не падтрымліваеце адносіны, сяброўствам вашаму прыйшоў канец, я правильно разумею? Не, раз-пораз мы вітаемся, але сяброўства, канешне, не. Хочу спытаць пра «Белы легіён», таксама вельмі шумны такі нашумелы фільм.
І там ізноў-такі не было прадастаўленае слова фігурантам, людзям, якіх вашыя супрацоўнікі называлі баевікамі. І гэтыя людзі на свабодзе. Крымінальная справа была спыненая. Вось за гэты фільм, за гэту фрау А, за гэтыя расповеды пра тое, што гэта летнія тэрарысты, вам, як старшыню БТ, не сорамна? Мне не сорамна. Перед людзьмі, перед іх Вы сем'ямі. разумеете, что это идеологичная борьба? Что А вы это разумееце, была што за гэтым погроза? стаяць людзі? Жывыя Я людзі, разумею. якія знаходзіліся незаконна за кратамі. Я разумею, что за гэтым стаят люди, але люди павінны адказваць за свае ўчынкі і за свае думкі. За якія ўчынкі? Яны ні ў чым не вінаватыя. Крымінальная справа спыненая. Калі яны не вінаватыя, тады павінны быць пакаратыя тыя, хто іх абвінавачваў і там затрымліваў, ну і так далей, хто у неадпаведнасці з законам гэта рабіў. А БТ не павінна быць пакарана, якое распаўсюдзіла непраўдзівую інфармацыю? Магчыма, падавайце ў суд на БТ. Ну, людзі маюць права сапраўды падаць суд на БТ, напэўна, не робяць, таму што суды вельмі рэдка даводзіцца выйграваць суды супраць дзяржавы. Ну, я не каментирую суды, это вышэйшая інстанцыя. Што тычыцца мяне, Вы ведаеце, я глядзела той фільм, і ён для мяне выглядаў проста трызненнем. Фрау А. Некія, это просто было нават зроблена тэхнічна, нават, я не ведаю, это просто, я не адмысловец у нейкіх вайсковых справах, але мне, як гледачу, для мяне это выглядала як абсалютны фейк. І паслухайце, пасля гэта так і апынулася. а для мяне выглядае як абсалютнае глупства, калі моладзь, не ведаючы дзеля чаго, выходзіць на вуліцы і пачынае патрабаваць неведама чаго. І калі іх агітуюць на замежныя грошы, абы хто, і я гатовы супраць гэтага змагацца. І нават усімі сродкамі. Конечно, не парушаючы заканадаўства. Ну, але што даваць ім трыбуну, гэта я ніколі не зраблю. Але вы ў сваіх праграмах клуб рэдактара часта кажаце пра журналісцкія стандарты. І якасная журналістыка гэта даць слова абодвум бакам. То як вы можаце вучыць кагосьці працаваць, калі ваша тэлекампанія, на той момант, ваша, таму што вы былі кіраўніком, не выконвае гэтых базавых стандартаў? Як вы тады можаце камусьці казаць, што вось ведаеце, трэба працаваць так і так? Я запрашаў неаднойчы на тэлебачанне людзей, журналістаў з іншым пунктам гледжання на тыя рэчы, якія адбываюцца. Яны выказваліся смела, і нічога не здарылася. Але вораг, які жыве на, незразумела на што, але вельмі зразумела на што жыве, які прызывае на дзеянне супраць маёй дзяржавы, супраць майго народа, я яго ніколі на тэлебачанне не пусціў бы. Зараз это ўжо не моя кампетэнцыя, але все-таки я яго лічу і маім асабістым, не той, што ворагам, але чалавекам, з якім мы на розных пунктах гледжання як мінімум. Не дай Божа там барыкады. Калі вы называеце... Зразумейце, калі ласка, я прыхільнік моцнай непахіснай дзяржавы. У якой павінна быць апазіцыя? У дзяржаве? Хто вам сказаў, што павінна То бок быць? вы лічыце, што не павінна быць апазіцыя? Не павінна, хай будзе. Дзе напісана, што павінна быць апазіцыя. Бо Але гэта здаровая апазіцыя сітуацыя. павінна быць іншая думка пра шчасце гэтай зямлі. Іншая канструктыўная думка, а не проста разбуліць, а не Апазіцыя проста павінна быць толькі зняважыць. канструктыўная? Апазіцыя павінна быць толькі канструктыўная? Канешне. А якая, па-вашаму? Канструктыўная ў кантэксце тая, якая падтрымлівае ўсе дзеянні ўлады цяперашняй. Канструктыўная, Ліберальна-дэмакратычная партыя. Такая павінна быць апазіцыя? Не. Апазіцыя павінна быць, якая прапановвае нейкія выйсці з тых, скажем, праблемных кропак, якія існуюць у дзяржавы, у людзей. Яны павінны прапаноўваць нешта. Дык і прапаноўваюць. Глупства нейкае прапаноўваць. Мы што, зараз будзем з вами, Алена, аналізировать гэтыя прапановы смешныя. І самае галоўнае, што лідеры гэтай апазіцыі, за спіной якіх не стаіць аніводнай, скажем, ні прафесіі, ні працы, ні біяграфіі такой, якой можна паверыць і сказаць, вось гэта сапраўды можа, ён ужо нешта зрабіў. Просто так, нейкая пустэльня. Вот нейкі чалавек, яго завуць так, за ім стаіць... Хто стаяў за Александром Лукашенком у 94-м годзе? Яго такая біяграфія была ўнушальная. Нармальная была біяграфія. Гісторык, старшыня
Саўгаса. ягоныя веды ў гісторыі, вы Лектор. ведаеце, выклікаюць сумневы, там заявы про то, что Скорына жыў у Питере и все астатняе. Чего мы стыдимся? Но мы жили в том государстве. И Скорына был не только белорус, он жил и в Питере, и творил там. Это наш Скорына. Россияне с гордостью о нем говорят. Як гісторык да яго шмат пытанняў, але яго і не было вялікага бэкграунду, ведаеце. Это зараз ён 20 год, больш за 20 год прэзідэнт, і, канешне, камусьці з ім складана спаборнічаць у гэтым сэнсе. Ні ў кого няма такога досведу, Не, ну, як у яго. Але па-першае, гэта ненармальна, ўлада павінна быць смена. Ці вы так не лічыце? я не лічу. Я лічу, што ўлада, па-першае, павінна быць уладай і павінна ўсё рабіць для свайго народа. А не галоўнае, што ўлада павінна быць зменнай. Ну, калі прыйдзе нехта, хто можа гарантаваць нашай краіне росквіт, калі ласка, ну, хай даказвай, што ты гарантуеш это. А Спакой, Лукашенко росквіт. гарантуе? Гарантуе. Заробкі вы ведаеце, якія ў рэгіёнах? Гэта росквіт сёння? А вы ведаеце чаму? Ведаю, у тым ліку за неэфектыўнай эканамічнай палітыкі. Не За залежнасцю ад энергарэсурсаў расійскіх, за тое, што ў нас все пабудавана на расійскіх крэдытах. Ну, это доўгая як бы дыскусія. Ну, доўгая але дыскусія. віна ў гэтым адназначна цяперашняй улады. Адназначна. 20 гадоў была пры ўладзе, і калі сёння ў рэгіёнах людзі атрымліваюць па 350 рублёў заробкі, то это ганьба цяперашняй улады. Ну, давайте не будем спрашацца на гэтую тэму. Мы не будем зараз эканамічныя выкладкі. Гэта, я не хочу про гэта казаць. Это вельмі шмат часу займе. І гэта агульнае месца, пра якое ўсе кажуць. Давайте да тэлебачання вернемся, але да расійскага. Мне цікава, што вы думаеце наконт такіх персонажаў, вядучых, Кісялёў, Салаўёў. Глядзіце вы іх? Гляджу. В субботу Украина принудительно отмечала двухлетие начала Евромайдана. В прошлом году этот фальшивый праздник навязал стране Порошенко как день достоинства и свободы. Фальшивый, потому что ни достоинства, ни свободы на Украине после Евромайдана не прибавилось, а праздновать нечего, да и не на что. Падабаецца вам яны? Гэта выдатныя прапагандысты на службе у сваёй дзяржавы, у сваёй ідэі і у свайго прэзідэнта. Для нас гэта небяспека? Не. Мы павінны вучыцца, як трэба рабіць ідэалогію, як трэба абараняць моцную дзяржаўнасць у гэтых прафесіяналаў. Чаму нашым суседзям, Літва, Украіна, напрыклад, так, ім удалося зрабіць моцнае нацыянальнае тэлебачанне, а нам не ўдалося? Ім не ўдалося зрабіць моцную дзяржаву. Пакуль што гэта... Літве не ўдалося? Ну, давайте не будзем Украіну, з Украінай могуць спрэчка. Не будзем. Літва? Не моцная краіна? Давайте так, той, хто бываў там, ён бачыць, як там жывуць людзі. І Ну, не на лепш, чым закупы беларусы. пакуль людзі ездзяць у Ну, Літву, а не давайте ў не Беларусь. будем говорить про то. Я ведаю, як жывуць літоўцы, я ведаю, колькі яны атрымліваюць, колькі там каштуе ЖКХ, усе гэтыя. Так што давайте не будем параўноўваць. Няма чаго параўноўваць. То, што там моладзі амаль што не засталося ў Літве. Украіну увогуле не чапайце лепш Украіну. Ну, і вы хочаце, каб мы не ганарыліся імі, неяк параўноўвалі. Ну, мне здаецца, у іх ёсць чаму павучыцца. Няма ў них чаму вучыцца. Вось у літоўцаў, латышэй, эстонцаў і украінцаў нам няма чаму ў іх учыцца. Чым учыцца? Чаму? Таму што, напрыклад, ва ўкраіне няма свабоды слова, гэтаму вучыцца. А ў Беларусі ёсць свабода слова? Ёсць свабода слова. Я ж кажу вам Калі тое, што Калі думаю. Радзіна выступіць у клубе рэдактараў? Калі вы запросіце Наталью Радзіну ў клуб рэдактараў? Да хоць заўтра. Але ж яна не будзе спрачацца. Яна будзе казаць тое, што думае. Ужо быў такі вопыт, я запрашаў. Прыходзілі людзі і казалі не тое, што не ў спрэчцы удзельнічаюць, і не ў размове, а вось прыйшоў з думкай сказаць вось гэта, нягледзячы ні на што, і буду казаць пра гэта. Тое, што пераследуюць журналістаў Белсата, гэта свабода слова? Тое, што адбываецца справа Белта, гэта свабода слова? Послухайте, значит так, замежные сродки массовой информации для мяне я б не хотел абмяркоўваць іх. Гэта здраднікі у пэўнай ступені. Я ведаю, на якія грошы вы працуеце. Я разумею, што гэта не зусім з нашай краіны грошы.
Дык што, я к вам прыйшоў да вас, ну. Але абмяркоўваюць з вами нейкія сур'ёзныя рэчы. Вы ж, разумееце, вот, скажем так, навошта Польшча фінансуе Белсат? Любіць беларусаў. Ну навошта? Навошта Амерыка фінансуе свабоду, рэсурсы інфармацыйныя? Навошта? Любяць беларусаў. Выратаваць хацяць. Можа быць, варта стварыць аднолькавыя ўмовы для дзяржаўных і недзяржаўных медыяў, каб гэта быў рынок, а не... Аднолькавыя ўмовы, канешне, это трэба рабіць. Ну а сёння гэтага няма. Але для замежных агентаў інфармацыйных не трэба ніякіх умоваў рабіць, нават трэба іх, неяк і пасунуць адсюль. Я так лічу. Я паглядзела перад нашай сустрэчай бюджэт Белтэлерадыёкампаніі 50 мільёнаў долараў. Як вы думаеце, калі б заўтра спынілася дзяржаўнае фінансаванне БТ, што б было? Колькі б дзён, месяцаў яны змаглі б праіснаваць? Там адбылася б рэформа, і бадай, што трэба было б сакраціць, не тое, што скараціць, а можа і закрыць шмат праектаў. Застаўся б адзін ці бадай, можа, 2 каналы. Яны б існавалі і акупаліся. Просто звольнілася б палова, ці нават 70% спецыялістаў, працоўных, і нічога страшнага не адбылося. Просто не было б такой культуры у эфіры, не было б спорта у эфіры, не было б, можа, шмат кіно у эфіры. Былі б навіны, былі б нейкія ток-шоу, і нейкія з фондаў было б кіно. Вось і ўсё. Можа быць, не было б прапаганды, ім бы давялося зарабляць, і яны пачалі расказваць правду? Паслухайце, калі ваша польская, ваша амерыканская прапаганда не шкадуе грошаў нават беларусам даваць, каб яны тут, значыць, дзейнічалі, то вы лічыце, што беларуская дзяржава павінна шкадаваць грошы на тое, каб абараніць сваю незалежнасць і дзяржаўнасць? Вы разумееце, пра што вы кажаце? А вось прапаганда – гэта абарона дзяржаўнасці? Канешне, канешне. А як вы лічыце? Што такое прапаганда? А я хочу ўключыць панараму і ўбачыць там праўду, а не прапаганду. Там праўда? Гэта неправда. Як неправда? Што там неправда? Пра тое, што ў краіне забяспечана сацыяльная, напрыклад, падтрымка. А разам з тым я бачу, як настаўніца з Гродзенскага раёна публікуе, што дзеці без святла займаюцца. І гэту настаўніцу музычнай школе дзеці без святла займаюцца. І гэту настаўніцу звальняюць за тое, што яна апублікавала. БТ пра гэта раскажа? З кожным выпадкам, дарэчы, і аб'яднанне Беларусь гатова займацца, і мы займаемся. І кожны выпадак мы бярэм і ліквідуем усе там, што вакол там спрыяе на гэтую недарэчнасць, на нейкую там няшчасце. Мы робім гэта. І дзяржава імкнецца рабіць гэта. Але на месцах паўсюль, і ў Літве, і ў Украіне, і ў Польшчы, паўсюль ёсць нешта такое, што можна выцягнуць, памыйку зняць можна і сказаць, глядзіце, як памыйка. Чаму памыйку? Калі ёсць праблемы, гэта трэба паказваць, а не рэтушыраваць. Беларускае времечка вы глядзелі? Канешне. І кожны раз там паказваецца нейкая праблема, кожны раз нейкі лёс, кожны раз пытаемся вырашаць гэта. Што не так? Так. Вы не хочаце гэтага бачыць. Не, ведаеце, ёсць такая фраза: я хочу жыць у той краіне, якую паказваюць па БТ. Чулі вы калі-небудзь такі выраз? Я чуў такі выраз. Дык ён жа не на пустым. І шмат людзей жывуць у гэтай краіне, апроч тых некаторых... Я дапускаю, што вы канкрэтна, можа быць, і жывяце у такой краіне, але большасць людзей так не жывуць, як расказвае БТ. Вось на БТ не раскажуць, што людзі па 350 рублёў у рэгіёнах зарабляюць. Расказваюць. Прыкра, вельмі прыкрая сітуацыя. Расказваюць. Расказваюць пра гэтую сітуацыю, але у гэтых людзей ёсць магчымасць. Давайте так, не будзем агульна казаць. Ёсць канкрэтны чалавек і канкрэтная мясціна. І гэтым займаюцца. Я гэтым займаюся. Я гэтым займаюся цяпер. БТ можа крытыкаваць Лукашэнку? Канешне.
Хоць раз назовіце мне прыклад, калі Я не БТ... могу называть, я пайшоў з БТ уже амаль што год. Вось там, не я працую. регулярна з-за працы я вымушана глядзець БТ. Я ні разу не памятаю, каб БТ раскрытыкавала хоць одно рашэнне Лукашенка. Значит, ён цудоўна працуе. Ён цудоўна працуе, няма што крытыкаваць. А што не цудоўна працуе? Вы кажаце, што 350 рублёў нехта атрымоўвае. Вы, пэўна, больш атрымоўваеце, таму што вы знайшлі, хто будзе вам даваць грошы не ў нашай краіне. Ну, вы вымушаны былі гэта зрабіць. Не, вы памыляецеся. Ну, напрыклад, ладно, не будзем на асобы пераходзіць. Просто, значыць, Лукашенко працуе так, што мы незалежныя. Хаця гэта паняцце такое, я разумею, да? Мы суверэнныя. Мы імкнемся зрабіць кожнаму. На нас не ляцяць бомбы, у нас цёпла, у нас ёсць вода, у нас ёсць магазины, дзе все можна купіць. І пры жаданні можна зарабіць добра ў нашай краіне. Калі не на канапе не валяцца і не крычаць, што ўсё дрэнна, а проста імкнуцца. І ў мяне шмат такіх прыкладаў. Але вам гэта не цікава. Давайте про Белую Русь поговорим. Вас, калі прызначылі старшынём Беларусі, для вас гэта было нечаканае прызначэнне, ці як вы ўспрынялі гэту навіну? Меня абралі. Абралі. Ну, вы лічыце, што абралі, я лічу, што прызначылі. А як для вас гэта, для вашай кар'еры, гэта паніжэнне вы ўспрынялі, павышэнне? Гэта іншае проста. Ну, гэта грамадскае аб'яднанне. Тут няма фінансавага плану. Дарэчы, фінансаў увогуле няма. Бюджэт не фінансуе Белую Русь? Не, конечно. Мы існуем толькі на ўзносы. А бюджэт можаце агучыць які у Беларусі на гэты год? Бюджэта няма ў нас. Не, ну вы неяк Есть уяўляеце... сродкі, я могу сказаць, на сённяшні дзень, ну, скажем так, у нашым цэнтральным апараце здаецца недзе 50 тысяч Рублёў. рублёў. На які перыяд? Ну, паступіць узнос і будзе 60. Але мы ладзім мерапрыемства, на якое, ну, на Новы год пойдзе недзе 7. Мы там спектакль покажем, ну, падарункі нейкія дзецям зробім. І вось застанецца... Вы ў заробку страцілі персанальна вы? Ну, скажу так, я ж яшчэ працую, я пишу, у меня ёсць ганарары. Ну, праграма у вас потым ёсць? праграму на тэлебачанні. Так што не зусім, ну, скажем так, застаўся. Можете назваць суму? Я атрымоўваю, вам у далярах, трэба сказаць. Скажыце, у далярах нас могуць глядзець людзі не толькі з Беларусі. Прыблізна 1000 долараў у месяц. Няўжо так мала? Для чалавека, які займае такую пасаду? На жаль, так. З ганарарамі, можа, ну, раз-пораз выпадае там 1300, можа, 1400. Калі аўтарскія прыходзяць, я яшчэ і тэксты пішу і так далее. А калі вы былі старшынём белатэлерадыёкампаніі, які у вас такі самы быў заробак? Да. Зімоўскі казаў, калі ён працаваў, не меней як 1600 у яго быў, у эквіваленце. Не, ну, у меня таксама было, калі я працаваў. Таксама у эквіваленце, прыблізна так. А вось прэмія, якая роўная акладу старшыні Справа ў белатэлерадыёкампаніі? тым, што калі працаваў там Зімоўскі, гэтая пасада і яшчэ 60 пасадаў у белатэлерадыёкампаніі уваходзілі ў клас дзяржслужачы. Калі я прыйшоў, дзяржслужбу забралі. Вы не І былі вось гэтыя чыноўнікам. прывілеі дзяржслужбы, яны адышлі з белатэлерадыёкампаніі. Хачу вярнуцца да часу вашага дэпутацтва. Вы былі 2 тэрміны дэпутатам Палаты прадстаўнікоў і адзначыліся вельмі скандальнай заявай. Я нават не ведаю, як вы рашыліся, ну, улічваючы тое, што парламент, ён вельмі такі, скажем, ну, рэдка, што скандальна можна пачуць ад нашага парламенту, вы выказаліся за легалізацыю прастытуцыі. Хачу вас спытаць, ці па-ранейшаму вы падтрымліваеце такі тэзіс? Я падтрымліваю здаровы сэнс. Я вывучаў гэтую праблему. Добра, ну, давайте не будем паважаць Галандыю. Давайте, ну, напрыклад, Нідерланды, дзе 6% ВВП ад легалізованай прастытуцыі. Напрыклад, просто напрыклад. Я размаўляў з гэтымі ахвярамі, скажем так, гэтай прафесіі.
у Мінску, у Брэсце, яшчэ як вы жывяце, што вы хочаце. Бо вось гэтыя все звесткі про тое, што мы змагаемся з гэтай з'явай, гэта дрэнна, яны, ну, хто змагаецца і як змагаюцца? Яна існуе і будзе існаваць. І толькі гэтыя бедныя дзяўчынкі, якія не ахоўваюцца ніяк, яны потым грошы вялізныя, якія круцяцца там, яны заўсёды у тень уваходзяць у нейкі чорны тень. Гэта варта было зрабіць. Вас падтрымаў хоць хтосьці ў парламенце? У калідорах амаль усе. Але ў авальнай зале хто ж падтрымае? Да вы што? Гэта ж немаральна. Але арганізаваная, ну, не ведаю. Я не ведаю, што зараз пра гэта казаць. Я лічыў гэта мэтазгодным, каб ахоўваць гэтых дзяўчынак, па-першае, па-другое, даць грошы ў казну. Пра парнаграфію у вас таксама была вельмі скандальная заява, што зараз, можа быць, недакладна працытую, што лепш, калі бацька пасадзіць каля сябе дзіця у даволі малым узросце, пакажа яму ўсё гэта Гэта і ў спрэчках, патлумачыць. у эмацыйных спрэчках, як, напрыклад, вот зараз з вами, я магу выкінуць нейкую метафору, за которую потым можна будзе зачапіцца, і быццам бы... Гэта прагучала ледзь, ведаеце, неяк тое, што вот трэба з дзецьмі глядзець порнафільмы. Я кажу про то, што трэба быць шчырым. Вы ж за шчырасць. Трэба быць шчырым. І, канешне, я не рабіў так са сваёй уласнай дачкой. І не трэба гэтага рабіць. Но недзе ў сэрцах гэта для эпатажу, можа, і крыкнуў. Я бачыла здымкі вашай дачкі. Мне падаецца, што она вельмі свабодны чалавек. Я не ведаю яе, але яна выглядае як свабодны чалавек. Яна хоць раз казала вам пра тое, што вы робіце на гэтым тэлебачанні? Вы ж кажаце не тое, што ёсць насамрэч. Не, ніколі, наадварот. Яна ганарыцца мною. Яна таксама грамадзянін дзяржавы. Яна працуе. Падзяляе вашы погляды? Падзяляе мае погляды. Яна гадуе 2 сыноў. Усё ў парадку, працуе. Тут няма пытанняў. Чаму вы лічыце, што абавязкова дзяўчынка павінна быць супраць, ці моладзь павінна быць супраць дзяржавы? Чаму вы так лічыце? Я не лічу, што супраць дзяржавы, але калі чалавек умее правяраць інфармацыю, а са з'яўленнем Якую інтэрнэта інфармацыю? гэта вельмі проста зрабіць. Ён можа хутка ўбачыць, што тое, што кажуць нам у навінах, не адпавядае Да не рэчаіснасці. глядзіце вы гэтыя навіны. Не глядзіце, жывіце. Што вам шкодзіць хадзіць па вуліцах? Што вам шкодзіць зарабляць грошы? Што вам шкодзіць увогуле жыць, перасякаць мяжу у любы бок? Што вам шкодзіць у краіне? Ці задачы іншыя проста? Я хочу, каб нацыянальнае тэлебачанне казала праўду. Я хочу, каб яно казала праўду. Хай кажа праўду тэлебачанне. Вы ў сваіх праграмах клуб рэдактара і проста ў публічных заявах часта кажаце пра Беларусь, што гэта краіна, дзе ёсць сацыяльная справядлівасць, сацыяльная роўнасць, гэта краіна, дзе клапоціцца пра інтарэсы грамадзянаў. І ведаеце, я калі гэта чую, я адразу думаю, што гэта даволі дзіўна выглядае, улічваючы, што ў нас у Мінску ёсць элітны квартал для чыноўнікаў, дзе жывяце і вы. І гэта даволі дзіўна выглядае, таму што гэта выглядае як некая рэзервацыя для чыноўнікаў, дзе ёсць дамы, рыначны кошт якіх рыэлтары кажуць $1 мільён. Навошта гэта рабіць? Навошта пагаджацца на такі дом? Навошта ствараць такую рэзервацыю? Ну все ж, хто займаецца ідэалогіяй, хто можа адсачыць грамадскае меркаванне, ну вы ж разумееце, наколькі гэта раздражняе людзей. Дар'я, я разумею, што монтаж у вашых руках. Я разумею, што вы зробіце з мяне ад'ёзную такую фігуру. Павыразаеце ўсё, што я кажу, пакінеце толькі ідэалогію. Я ўжо, нават і шкадую. Вы рыхтаваліся да інтэрв'ю? Конечно, я рыхтавалася. Вы глядзелі, вы вакол Мінска. Давайте разам праедзем, давайте здымем тыя харомы, тыя храмы, тыя замкі, тыя асабнякі, тыя катэджы, якія ўвогуле вакол Мінска, вакол Гродна, вакол Брэста. Давайте паглядзім на іх. Пытанне не пра харомы, пытанне пра рынкавы кошт зямлі. Пры чым тут Гэта рынкавы элітны кошт? квартал. Гэта элітны квартал.
Ну, или элитный квартал. Для чаго чыноўнікаў сяліць у элітны квартал? Для чаго ім бясплатна выдаваць гэту зямлю? Чему бесплатно? Я купил эту землю. За колькі вы купілі гэту зямлю? Ну, танно, скажу так, танно. Чаму вы яе купілі танна? Это што быў аўкцыён, усім прапановалі купіць яе танна, ці толькі таму, каму трэба? Ну, это не моя справа. Але вот я скажу вам, як для мяне гэта выглядае. Для мяне гэта выглядае так, што ўлада купляе вашу лаяльнасць гэтымі дамамі, гэтай зямлёй. Гэта карупцыя. Я бачу гэта як карупцыя, я вам шчыра кажу. Ну, ваша думка, маете право на свою думку. Я хацела пачуць вашу думку. Навошта ўлада стварае элітную такую рэзервацыю для чыноўнікаў? Да там не только чиновники. Ну, там Там и хирурги, там и спортсмены, там артисты, там усе. Там усе, разумеете? Потым побач, там, праз дарогу, праз 3-4 кіламетры, зусім іншае, там, сантэхнік нават пабудаваўся. Ну, вы не хочаце гэтага бачыць? Я хочу пачуць ваше меркаванне. Гэта адпавядае сацыяльнай справядлівасці. Па законе зямлю ў Мінску могуць выдзеліць толькі шматдзетным сем'ям. Наколькі я ведаю, там сярод вас... Да не выдзеліць. Купленая гэтая зямля. Но яна ж не была на адкрыты продаж выстаўлена. Каб кожны жадаючы шляхам аўкцыёна мог яе Здаецца, купіць. была выстаўлена. Не была. Яна была выдзелена спецыяльным рашэннем. Ну, я всю эту базу не ведаю, як это было. Вы лічыце гэта справядлівым? То, што для чыноўнікаў ствараюцца Не для прывілегіраваныя чиновников, умовы? для особов, для спортсменов, для хирургов. Ну, там один для хірург. вучоных. Ну, один хірург, там, Румо. Да ну киньте вы, там шмат хто жыве. Гэта вы падтрымліваеце такую практыку, і надалей трэба, вам здаецца, так? Там, правда, ўжо мала што зямлі засталося, каму выдзяляць. Да шмат засталося зямлі. І шмат хто будуецца. Я не разумею. У вас не было сумневу, што гэта можа быць прынята, успрынята негатыўна, калі вы прымалі такі падарунак? Ну, это не подарунок. Я ж кажу, я купляў. Просто мне падалося, што гэта мне па сродках купіць гэтую зямлю. Не памятаеце, колькі вы аддалі? Не памятаю, не памятаю. Ну, давайте прыкладна скажем. 10 тысяч долларов, 20, 30, 40, 100. Не, ну не 100, я б не потягнул вы что 100. Но это меньше 10. Ну, вы ж разумееце, што гэта для Мінска, для той Не часткі разумею. Мінска? Я ўвогуле не ведаю, колькі, што каштуе. А тое, хто зараз колькі каштуе, ацэньваюць. Ну, паспрабуй купіць, ці прадай. Паспрабуй. Але прадаюць вось так вот па 600, па 800 тысяч Ну, я долларов. не ведаю. Не ведаю, хто там купляе і што. Ну, гэта ж самае галоўнае, глядзець у гэтую шчыліну і ага. Ну, першае, гэта... Так не, што і бальшавікі рабілі, то і вы робіце. Ага, паглядзіце, колькі ў них, што яны робяць. Ну, вы ведаеце, чыноўнікі гэта людзі публічныя, таму людзі маюць права ведаць пра іх даходы. І, на жаль, у Беларусі пакуль гэта не публікуецца, але дэкларацыі, якія падаюць ва многіх заходніх краінах, гэта публічная інфармацыя. Пра дамы, саміх чыноўнікаў, іх сваякоў, уся маёмасць, гэта інфармацыя публічная. І гэта акурат спрыяе барацьбе з карупцыяй. Гэта і ёсць барацьба з карупцыяй, каб людзі разумелі, хто з чыноўнікаў, прадстаўнікоў улады, колькі зарабляе, на што жыве і іх бліжэйшае асяроддзе, сваякі. Ну, я лічу, гэта нармальна і натуральна увогуле. Я не хаваю нічога. І той дом, який все, ось, Давыдька, будуецца. Ну, будуецца Давыдька. Але хто спытаў, на якія сродкі? Давайте я спытаю, на якія сродкі? Ёсць адпаведныя інстанцыі, якія заўсёды дэкларацыю прымаюць, якія... Мы будуем дом, яшчэ будуем. 8 гадоў ўжо будуем на 2 сям'і. Быў узяты крэдыт, былі пазычаны грошы. 2 сям'і сышліся, склалі все, што было, і да гэтага часу Ваша будуюць. дачка, я правильно разумею? Конечно, дачка архітэктар. Па-першае, бесплатный проект, потому что яна все, я сумняваўся, браць ці не браць. Дачка кажа, ну, бацька, я ж архітэктар, я зраблю. І яна зрабіла сама свой проект. І яна ж кіравала будаўніцтвам, як прараб. 8 гадоў яна займалася гэтым. Вы яшчэ пакуль не заехалі, так? Не жывеце там яшчэ? Раз по раз уже можно там заезжать. Дочка уже заехала, я рыхтуюсь. Но я думаю, что, может, и под Новый год здійсню эту мару.
Хачу зараз да іншай тэмы перайсці. Савецкі Саюз, вы даволі шмат выказваліся па гэтай тэме, і нядаўна, калі было 100-годдзе камсамола, і раней. І у вас такія розныя выказванні пра Савецкі Саюз, што я не магу да канца зразумець ваша стаўленне. З аднаго боку, вы казалі пра тое, што ваш дзед быў рэпрэсаваны. І, напэўна, праз гэта ваша сям'я ў выніку апынулася на Калыме. А з іншага боку, вы часта даволі узнёсла ўзгадваеце тыя часы, як час, на які трэба арыентавацца, што тады былі сапраўдныя каштоўнасці. Можаце сфармуляваць вы сваё стаўленне да Савецкага Саюза? Ці сумуеце вы па тых часах? Я сумую по маладосці. І потым адчуванне таго, што ты патрэбны, што ўсё спакойна, што ты жывеш у лепшай краіне свету. Ну, можа, і хлуслівае такое адчуванне, але яно ж было шчырае. І сумаваць не сумую, нават па маладосці. Ну, што сумаваць, яе не будзе ўжо. Але як узгадваеш канкрэтныя нейкія рэчы, канешне, страшна робіцца, як мы жылі. Ну, можаце прывесці прыклад, ад чаго менавіта страшна? Ну, страшно, по-першае, ад таго, што было ў магазинах. Страшна ад немагчымасці кудысьці паехаць. Мы гэтую несвабоду не лічылі несвабодай. Мы несвабоду лічылі натуральнасцю. Цяперашняй моладзі нават цяжка уявіць сабе, што такое немагчыма перасекчы мяжу. Увогуле, проста немагчыма. Нават там, у бліжэйшую, у Польшу, у Балгарыю нельга было. Пайсці ў магазин і купіць тое, што табе хочацца. Таму што гэтага няма, што табе хочацца купіць. Нават калі ты грошы знойдзеш. Потым, ну, зусім сорамна за тыя этажы, паверхі сацыяльныя. Калі, скажем, савецкая партыйная эліта існавала не так, як простыя людзі. І магчымасці былі іншыя, і розныя былі цэны. Ну, гэта таксама было вельмі непрыемна. Рэпрэсіі гэта страшна? Рэпрэсіі гэта страшна. Але я не ўдзельнічаў ні з аднаго, ні з другога боку ў рэпрэсіях. Калі вы бачыце міністра ўнутраных спраў Шуневіча ў форме НКВД? Мне падабаецца. Мне ён увогуле падабаецца. Справа ў тым, што НКВД адзін з першых, хто ў Брэсцкай крэпасці ляглі. Это таксама былі афіцэры і проста салдаты НКВД. Але вы ж ведаеце, якая рэпутацыя, скажам, у НКВД зараз, наколькі гэта балючая Розная тэма? рэпутацыя. Яны шмат добрага зрабілі і шмат гнюснага. Я не бачыла, каб яны за гнюснае хаця б прабачэння папрасілі. Каб у Беларусі, напрыклад, быў музей ахвярам сталінскіх рэпрэсій. Я за. Трэба зрабіць. Шуневіч можа гэта зрабіць? Можа. А я думаю, што не можа. Ну, вы Таму што ягоны светапогляд не той, пры якім ён бы мог прызнаць гэтыя рэпрэсіі. І калі чалавек прызнае рэпрэсіі, ён не выйдзе на парад у такой форме. Ён не з'яўляецца нашчадкам гэтых рэпрэсіяў ці тых, хто гэта рабіў. Хто павінен Ну, вы ж ведаеце, што гэта сістэма рэпрэсіяў, яна перакачавала і ў сучаснае жыццё. Не ведаеце? А я калі чытала архіпелаг ГУЛАГ Салажаніцына, дзе вельмі падрабязна апісаны ўсе метады рэпрэсіі, я задумвалася пра тое, што цікава, прайшло столькі год, а некаторыя метады выкарыстоўваюць да зараз, да гэтага часу, да цяперашняга часу. Ну, я гэтага не ведаю. Вы ўваходзіце ў камісію, грамадскую камісію пры Міністэрстве ўнутраных справаў. Зараз вы ганаровы старшыня, а некалькі год вы ўзначальвалі гэту камісію. Навошта вам гэта было патрэбна? Мне было цікава, потым я за справядлівасць. Як не дзіўна вам падасца, я за тое, каб міліцыя і народ, каб само паразуменне, што міліцыя і народ – это адно, што міліцыя – гэта і ёсць прадстаўнікі народа. Яны з народа. І гэта адно. І каб стасункі паміж гэтымі не дзвюмя, а адной субстанцыі, каб там, вось гэта мне было цікава. А вы ж разумелі, што калі вас там у калоніі водзяць, што это паказуха, што вам паказваць не тое, што ёсць насамрэч. Не было у вас такога ўражання? Звычайная калонія, паказалі.
Ну просто я гляжу на здымкі, напрыклад, Джодзінскай калоніі, там, дзе камера, і ідэальна застеленая пасцельная бялізна, бачна, што на ёй ніхто нават не сядзеў. Вось вы заходзіце ў такую камеру. Откуль вы ведаете? А где вы были? Я просто гляжу па фотаздымках, і як просто з побытавага пункту гледжання я бачу, што это ідэальна. Так не можа быць. Гэта застелена перад вашым прыходам. Может быть, вы нават у армии не служили. У армии я служил. И там кожный ранок мы так застилали постель, как потом кто придет, скажет, ну так не может быть. Ну, Пастель, ніводнай на якой маршчынкі ляжыш, няма. застаюцца сляды. Да Разумееце? яны не ляжаць, им нельга ляжаць. Ну, яны спяць на іх. Поспали, застелили. Ідэальна, як нібыта прасам Ідэальна. прайшліся. Ну, идеально. Такие умовы. Што вы думаеце наконт прапановы, міліцыя падтрымала яе, забараніць здымаць людзей без згоды ў публічным месцы? Наколькі гэта ўскладніць жыццё журналістам, Разумееце, напрыклад? гэта існуе в шмат у якіх краінах, і я згодны з гэтай прапановай, таму што я паспрабаваў неяк у Токіо, ну, просто паздымаць. Я просто быў здзіўлены і ледзь не пабіты. Таксама ў Парыжы, у метро. Я просто узняў фотоапарат, нават не фотоапарат, а телефон, і там афра-французы таксама на мяне так паглядзелі і крычаць пачалі. Так што гэта натуральна, гэта нармальна. І мне не падабаецца, калі там чалавек афіцыйнаму, там, скажем, міліцыянеру кажа: так, вы мяне затрымліваеце, а давайте я вас здымаю. Фу, это хамство. А ў чым хамства? У тым, што я не хочу, каб мяне здымалі, ты мяне здымалі. калі ты Ось нічога я не хочу, каб вы парушаеш. мяне здымалі. Ну, калі ты нічога не парушаеш, хай собі здымае. Якая праблема? Мне здаецца, это Як якая накіравана. праблема? А якая праблема? Як тебе можа замінаць мой- уключены гэта мой тэлефон? твар, я не хочу, каб ён быў у цябе, у тваім гаджету. Ну. Але гэта публічнае месца. Гэта ж ён не ў кватэру да яго прыйшоў. Гэта адбываецца ў публічным месцы. Людзі так на вуліцы гэта могуць бачыць. Ну, Гэта не добра, прыватная давайте сфера. паспрачайце з французамі, там, з японцамі, з тымі, дзе на заканадаўчым узроўні гэта існуе. І не лічыце, што гэта антыдэмакратычна. Вы сказалі, што былі ў Токіо, Парыжы. Цікава, вы шмат вандруеце па свеце? Ужо не. У вас было абмежаванае права на ўезд у Еўросаюз. Да, да. Як вы гэта перажылі? Ці цяжка Я вам было? ганарыўся гэтым. Я ганарыўся. Я ўваходзіў у эліту. За што у мяне была абмежаванае права? За тое, што я агучыў шклом па сцяклу. Гэты фільм. Толькі за тое, што я агучыў, я быў пазбаўлены ў правах, да, значыць, выезду. І я ганарыўся, я ўваходзіў у спіс лепшых людзей радзімы, дзяржавы, якія змагаліся за стабільнасць у нашай дзяржаве. Але вы ж пасля таго, як вам дазволілі выезд, працягнулі вандраваць па Еўропе? Ну так, там у Балгарыю з'ездзіў, у Літву да сяброў. Не Чаму я хапала, ведаю, як там жывуць. не хапала вам падчас забароны такіх выездаў? Не, ну я... Ну гэта трошкі, ведаеце, вот вы казалі пра Савецкі Саюз, што цяжка, што ты не можаш кудысьці выехаць. І вось вы зноў апынуліся ў сітуацыю, што вам нельга выехаць. Ну, у Еўросаюз, правда, але ўсё адно гэта істотна. Ну, неяк, вы ведаеце, я не вандроўнік. Можа, я ўжо даволі дарослы. Я шмат дзе быў, шмат дзе не быў. Там, у Італіі не быў. Не, у Італіі быў, у Рыме быў, я маю на увазі, там, Венецыя. У Іспаніі не быў, там, не вся нават Європа. А у Амерыцы не быў і так далее. Я не про тое, і не хачу, і не трэба. Я для сябе вырашыў, што пакуль я ўсю Беларусь, хаця, здаецца, я быў бы, ну, амаль што паўсюль. Не паўсюль. Вось хачу аб'ехаць Беларусь. Мне гэта цікава. Ваше любімае месца ў Беларусі якое? У Беларусі Сямно. Ваша радзіма. Я чытала ў інтэрв'ю, як вы прыгадвалі ў дзяцінстве, калі у вас была магчымасць, напэўна, на летнія канікулы прыехаць сюды ў Беларусь, што для вас гэта было штосьці такое незвычайнае, што вы заўсёды хацелі як бы сюды вярнуцца. Можаце прыгадаць, ну, канешне, напэўна, гэта вялікі кантраст паміж Калмой, дзе вы былі, так, нават прыродны кантраст. Можаце прыгадаць вось вашае ўражанне, што вас тут найбольш здзіўляла, калі вы прыязджалі на, напэўна, канікулы, я так разумею? Па-першае, прысутнасць храмаў, царквушак. Па-другое, цягнікі. Там няма чыгункі у Магаданскай вобласці. Па-другое, то, што на дрэвах яблыкі, якія можна здымаць і есці. І яшчэ здзіўляла то, што
ты выходишь в озеро, и тебе не колотить от холода, а ты просто плывешь. Это рай. Я не разумеў просто, навошта кудысьці яшчэ ехаць адсюль. Ну, я маю на ўвазе, што все вакол казалі, ой, на мора поедем, якое мора, тут цудоўная краіна. Вось гэта па-першае. Андрей Курэйчык, ведаеце, думаю, яго казаў калісьці, што Геннадзь Давыдзька быў цікавы акцёр, але чыноўнік у ім перамог. Згодныя вы з гэтым? Я нормально ставлюся до Андрея. Не будем про яго казаць, про ягоную гэтую Але фразу. фразу. Не, што значыць быў цікавы акцёр? А Курэйчык быў цікавы пісьменнік, але правакатар у ім перамог. Ну, як так казаць? Чыноўнік перамог. Што такое чыноўнік? Чыноўнік — гэта чын. Гэта трэба паважаць. Чыноўнік, цудоўны, добры чыноўнік, гэта гонар краіны, гэта гонар дзяржавы, які можа прадухіліць шмат якіх небяспечнасцяў, шмат бедаў. Гэта чыноўнік. І тое, што я высунуўся на нейкія такія пасады кіруючыя, ну, гэта бадай што не маё жаданне, гэта ці то абавязак нейкі, ці то лёс. Ну, бачыць Бог, я не імкнуўся, ай, дайце я буду начальнікам. Ну, не імкнуўся. У вас гэта шчыра, ці вы граеце роль? Вось што мяне цікавіць. Шчыра, абсалютна шчыра. І калі мы з вами спрачаемся, у вас іншы пункт гледжання там і на тое, што сацыяльная нейкая няроўнасць у нас там ледзьве там не катастрафічная і там і хлусня паўсюль. Я гатовы з вами спрачацца на гэтую тэму. І у мяне іншы пункт гледжання, і ёсць прыклады. І калі чалавек, які скардзіцца на нешта, а потым ты займаешься з гэтым чалавекам, і аказваецца, ён просто лянівы, ён просто не хоча працаваць, ён просто хоча плакацца, ёсць прафесійныя жалабшчыкі і так далей. Таму я не думаю, што я там неяк змяніўся моцна з таго часу, як я працаваў акцёрам, рэжысёрам. Я застаўся сабою. Вы сумуеце па сцэне? Бывае у вас час, калі вы сумуеце па тых часах? Конечно. І потым я ніколі не ганарыўся ўладай. Я ніколі не ганарыўся і не атрымліваў нейкую такую асалоду ад таго, што вось у мяне падначаленыя ёсць. Няма ў мяне такога. І гэта дзякуй Богу. А сцэну я люблю. У розных выглядах. Сам люблю просто сядзець адзін на сцэне. Люблю глядзець на сцэну. І сумую, конечно, сумую. Ну, дасць Господь магчымасць, можа, фірсы зыграю калі-нибудь. Все уехали, а мяне забылі. Я казала гэта на пачатку размовы, што ў нас сапраўды розныя погляды на тое, што адбываецца ў Беларусі, на ўладу ў Беларусі. Але я ўдзячна, што вы пагадзіліся на інтэрв'ю, адказалі на нашы пытанні, за то, што у вас такая мілагучная беларуская мова. Важна, вось якое пытанне я не задала, давайте да яго вернемся. Ўсё ж такі вы чалавек, які ў гэтай сістэме, так, вы добра ведаеце, як працуе дзяржаўная сістэма. Як вам падаецца, што сёння можна зрабіць, рэальна зрабіць, каб дапамагчы беларускай мове, каб яна развівалася, каб яна папулярызавалася, каб мы яе проста не згубілі? Што рэальна можна сёння зрабіць? Калі б я меў права ці намер нейкі прыз вам даць за лепшае пытанне сённяшняе інтэрв'ю, гэта было б лепшае пытанне нашай сустрэчы. Я б хацеў ведаць, што можна зрабіць. Але з аднаго боку гэта можа выглядаць экстрэмісцкі, з другога боку гэта радыкальна. А з трэцяга боку іншыя меры могуць выглядаць нікчэмнымі і непатрэбнымі. Мы знаходзімся ў умоўнай сітуацыі ў нейкім пэўным тупіку. Гэта, па-першае, гэта трэба прызнаць на дзяржаўным узроўні, хацелася б. Вонкава ўсё выглядае быццам бы і неблага. І выдаюцца кніжкі, ёсць чытачы, існуе Тэлеканал. Тэлеканал існуе. Вы Белсат маеце на ўвазе?
ну, калі казаць пра быты, то гэта Беларусь 3. Але Дарэчы, Белсат дарэчы, і Радыё Свабода дарэчы. і наша Ніва спрыяюць беларускай мове. Дарэчы, калі быў створаны канал «Беларусь-3», ніхто дзякуй нават не сказаў. Дзяржаве, па-першае. Прынялі як само сабой. Ну, ладно. Дык вось, дзе існуе мова? Ну, ёсць нейкія такое, ведаеце, асяроддзе моўнае асяроддзе. От, напрыклад, кінематаграфічнага асяроддзя амаль што не стала ў Беларусі. Таму і кіна няма. Яно было. Ну, ёсць надзея, што неяк так там нешта станецца. Што тычыцца мовы. Вёска, як джерало беларускай мовы, яна скончылася. Самі вёскі ўжо зрабіліся ненаселенымі, і да іх мала, саміх стала вёсачак. Дзе зараз мова жыве, а мова павінна развівацца? Яна жыве ў каранях. Не ў каранях, а ў скронях. Яна жыве інтэлігенцыя, творчая моладзь, ну, пэўна, нацыянальна арыентаваная, ну, мастацкае асяроддзе. Як яна там развіваецца мова? Ну, неяк так штучна, даволі штучна. І можна развіваць і чакаць нейкага ўплыву на грамадскасць толькі адтуль. Але адтуль вельмі цяжка пайсці туды, дзе, ну, вот, што мы называем простыя людзі. Простых прафесіяў, не творчых, далёкіх ад палітыкі, ад філалогіі, тым больш. І таму ў гэтым праблема, што тыя крыніцы, з якіх яна выбівалася, яна ад іх адарваная цяпер. Што рабіць? Ну, украінскі шлях не для нас. Гэта вельмі радыкальна і непрыемна для нас. Непрыемна і непрыемлема. Вось. Што рабіць? А у вас ёсць такія прапановы? Ну, мне падаецца, без падтрымкі дзяржавы і без сігналу моцнага зверху, на жаль, нічога не зменіцца. Яно будзе існаваць вось у гэтым коле, якое вы акрэслілі. Калі, ведаеце, я яшчэ памятаю час, я па-беларуску пачала размаўляць з 2006 года, і я памятаю час, калі мне казалі, цябе трэба расстраляць за тое, што ты размаўляю па-беларуску. Я нікому нічога дрэнна не рабіла. Зараз стаўленне змяняецца, але збольшага дзеці не могуць вучыцца па-беларуску, студэнты не могуць вучыцца па-беларуску. А як вы адкажаце гэтаму хлопчыку, там, 7-8 гадоў яму, бацькі пытаются на русской, конечно, мове, ты почему не учишь белорусский? А он спрашивает, а зачем мне белорусский язык? Мне падаецца, дзіцёнак... Что вы ему откажете? Дзіця ў 7 год ўжо павінна быць выхавана так, каб для яго гэта пытанне не існавала. Калі ты беларус, для цябе такога пытання быць не можа. Бачыце, вы гатовыя быць прымусовай у той субстанцыі, як я ў дзяржаўнай. Вы умоўнай павінны быць, а я ў дзяржаўнай. Но я просто... Был один момент, когда я просто плакал. Это было у молодости моей, там, 80-е некие годы. Я зарабляю Дедом Морозом с бородою, там, и у некий элитный садик пришел. И там вокруг, ну, детишки, и в основном, вот кто я, снежинки, девчинки, а это там трусы, там, зайчики, хлопчики. И один такий зайчик, такі уже квёлы, а садик такой цудоўны, и там нават шмат детей замежников, там нават чорноскурые такие есть, и там золотые, там всякие позаушницы, там и так далее. И некий такие зайчик один, уши поломатые такие, стоит, такие белые с марлей, некие что-то им пошили там. И все. Ну и давайте, я кажу, ну давайте, кто стишок, а мне его шкода одразу неяк так стало, гэтага сівушнага хлопчика. Я кажу, ну давайте, ребята, встанем в хоровод, давайте вот этот зайчик, какой ты красивый зайчик, иди встань на стульчик, расскажи Дедушке Морозу стихотворение, да? Все же на русском языке. И раптам гэты паламаны зайчик пачынае чытаць верш на беларускай мове. Вау! І вось гэта рускамоўная
багатае асяроддзе, шчаслівых дзяцей слухаюць яго. А ён чытае нешта там, сняжок выпаў на ганак, там нешта. Я пачынаю плакаць. Я гэтага, значыць, хлопчыка взяў больше, я яго не адпускаў. Здаецца, все падаркі там яму падарыў. І я просто подумаў, што вот месца нашай мовы на сённяшні час. Тады, это ў 80-х было. І, на жаль, тут я не магу адказаць на гэтае пытанне. Дзякую вялікі за гутарку. Дзякую.